Раздел 4. Хадоська была ў роспачы. Што рабіць? Думала і не магла прыдумаць нічога, не прыходзіла да чаго-небудзь добрага. Дзіця. Радавацца, здаецца, трэба б. Мілае, дарагое стварэнне нарадзіцца павінна. Яе дзіця, не чыё-небудзь. Яна так любіць дзяцей, нават чужых. Як жа любіла б яна сваё, і як хацела б яго пабачыць, палашчыць, пагушкаць. З якім зачараваннем часам думала пра яго, якое яна ведала, хоць і не заўсёды верылася, неяк ужо дзіўна завязалася ў ёй. Завязалася невядомае нікому, толькі ёй ды Яўхіму. Павінна была б радавацца, але тое, што было ў ёй, не толькі не радавала, але і спакою не давала. Жыццё ўсё захмарыла, заблытала ўсё. Тое, што жыло ў ёй, не было такое, як усе іншыя, з Божай ласкі. Тое было ад грэху. Могуць сказаць нават, страшна падумаць пра гэта, ад блуду. Як не балюча выходзіць, грэх быў, як не мяркуй, а цяпер, калі Яўхім адмовіўся, дык і думаць не думай другога, дзіця грэшная. Адмовіўся. Нагуляла з некім, кажа. Як бы яна і праўда блудніца якая. Як бы не прасіла, не маліла яго, як бы не прыпамінала яму Бога, як бы не з ім адным, Яўхімам, Бога не паслухалася, а ён угаварыў. Дабіўся, пацешыўся, ды яшчэ кажа такое. А цяпер от змовіны згуляў, зусім забыў, што абяцаў ёй, адрокся зусім, раней хоць надзея нейкая была, што сумленне возьме яго, адумаецца, дзіця сваё пашкадуе, а цяпер, дык нічога, ніякай надзеі, кінуў, і грэх ужо толькі яе грэх, яе бяда. Цяпер усякі скажа, грэх, блуд, і не абаронішся, не апраўдаешся. Всякі можа, як Яўхім сказаць, нагуляла з некім. Любы можа блудніцай назваць, хоць і не блудніца ніякая. Паверыла проста, спадзявалася, думала, праўда возьме. Крыўдна, ой, як крыўдна. Ад крыўды слёзы ўсе выплакала, а боль пякучы ў грудях не ўціхае, не ападае. Чула часам, нельга болей такой пакуты трываць. Цярплівасць, роспач змяніліся злосцю, прагай помсты. А што, калі пайсці да Ганны ды выказаць усё? Няхай ведае, што было ў яго, з чым пасватаўся, які ён. Былі хвіліны, калі думкі прабіваліся далей, да старога карча пайсці, расказаць. Ён слухаецца Бога, па-божаму жыць стараецца, няхай рассудзіць па-божаму. Тады, калі думала пра гэта, пануры корч, якога баялася раней, здаваўся ужо добрым, чулым другам, родным бацькам, збавіцелем. Гэты збавіцель нібы паклікаў да сябе. Хуценька сабралася, амаль у подбег, задыхаючыся, з радаснай палёгкай падалася па вуліцы да карчовай хаты. Сэрца так калацілася, што гатова была вось-вось выскачыць. Надзея, што раптам успыхнула, білася ў ім, гнала хутчэй да старога. Але як толькі дапала да хаты карчоў, прыпынілася разгублена. Надзея кудысьці знікла, падступіў страх. Корч зноў зрабіўся суровы, непадступны, слухаць не стане, разлуецца, выганіць. Не асмелілася зайсці, заміраючы, прайшла міма. Схуднела, затаілася панура, перастала смяяцца, не спала начамі. Думкі і апоўначы не давалі спакою. Днём хадзіла па хаце, па двары, як хворая, увесь час забывалася пра тое, што трэба было рабіць. Вочы як бы не заўважалі нікога, не цямілі.
Бацька, маці трывожна пыталіся, што з ёй. Яна хмурыла брыво, казала, каб адчапіцца. Нічого. Не здаровіцца трохі. А што яшчэ магла яна сказаць? Ёй было так цяжка. Так трэба было ей расказаць каму-небудзь пра бяду, хоць трошкі суцішыць збалелую душу. Проста паплакаць перад кім-небудзь. Ёй памагло б адно слова суцяшэння, не тое, што парада, але ёй даводзілася маўчаць, таіцца ад бацькоў, ад дзяўчат, ад усіх. Ад адной думкі, што гэта можа адкрыцца, яна гатова была памерці. Яна несла ў сабе сваю бяду, сваю горкую тайну адна кідалася, шукала з роспачу, што рабіць. Білася, шукала і не знаходзіла. Збавення не было. Яе чакала ганьба, людская пагарда і ганьба. Калі яна бачыла ў думках гэты час, у яе так балела душа, што смерць здавалася ёй радасцю. Скінуць адразу гэту пакуту, гэту безнадзейнасць, усё адразу знікне, як і не было, не будзе бяды, сораму. Лёгка, добра будзе. Яна ахвотна, нецярпліва абдумвала, дзе і як зрабіць гэта. Утопіцца ў рэчцы за Міхалевым. Не, у возеры ля Глінішчу. У рэчцы вада хуткая, вір адразу зацягне, бераг высокі, можна скочыць, скочыш і ўміг закруціць, зацягне ўміг. Падумаць не ўправішся ўраз. Але за хвілінамі гарачага, хваравітага трызнення ўпаўзаў разважлівы одум. Губіць сябе Божы грэх. Не можна гэтага. А больш за ўсё хвалявала згадка: татачка, мамка, як ім будзе, калі дазнаюцца, што дачка рукі на сябе налажыла? Як яна сама прывядзе ім такую бяду? Толькі ж і так, калі жыць застанецца, добра ім ад яе ўсё роўна не бачыць. Сорам, ганьба на ўсё сяло, навекі вечныя. А можа, яшчэ што-небудзь можна прыдумаць? Прыдумаць? Што прыдумаеш? Адна надзея хіба што на Захарыху, глінішчынскую знахарку. Яна момент зробіць, сказаў Яўхім. Чула бывала і ад іншых, што Захарыха тайна рабіла жанкам такое. Мабыць, рабіла. Нездарма ж гаворка ідзе між людзей. Канешне, рабіла знахарыха і не такое ўмее, толькі ж як пайсці да яе, як сказаць, адкрыцца чужой зусім вядзьмарцы, дазволіць учыніць ёй такое, зноў узяць сабе грэх, такі грэх. Што ж зрабіць, што зрабіць? У яе яшчэ не было яснасці, яшчэ не ведала добра, што зробіць, калі стала збірацца ў дарогу. Быў толькі страх перад тым, што адчувала яна скора, неадменна ўчыніць над сабою. Канец яе бядзе, яе пакутам блізка. Сёння яна ўсё зробіць, што б ні было. Страшачыся таго, да чаго збіраецца, тоячыся, яна знарок спакойна сказала маці: «Мамачко, я хачу к цётцы наведацца». Маці нават узрадавалась. «Ідзі, ідзі, пагуляй, развейся». Хадоська заўважыла, як яна глянула з пяшчотай, з жалем, пашкадавала. Ёй, мусіць, захацелася суцешыць дачку. «Можа, коня запрягці? Не, дайду недалёку». «Ну, ідзі». «Ой, мамачко, кеп ты ведала, куды ты мяне, дачку сваю няўдалую, з такой ахвотай выпраўляеш». Маці кудысьці заклапочана выйшла. Хадоська надзела хустку лепшую сваю, забрала са скрыні прыхаваныя грошы, ўсё, што зберагла, збірала не адзін месяц, з брацькамі, з сёстрамі развіталася, цалавала быццам бы спакойна, сама думала: можа, ўжо і не пабачымся ніколі.
Агледзелася навокал. Нізкія цёмныя лаўкі, прагнілая падлога ў кутку, з якога лазілі мышы, шыбкі на чорных акенцах запацелыя, як бы заплаканыя. Всё здалося такім мілым, такім дарагім. Маці ўнесла нізку сушаных грыбоў, загарнула ў латку. На от гасцінец цётцы занясі. Нядобра без гасцінца. Хадоська взяла. Калі сабралася выходзіць, маці перахрысціла яе. Хадосьцы здалося, быццам яна чуе, што дачка штосьці нядобрае затаіла. Так глянула, адпускаючы ад сябе. Але гэта, мусіць, толькі здалося, бо маці ні словам не перасцерагла. Всё ж вочы яе, жаласць, трывога і любоў запалі ў сэрца. І пакуль ішла вуліцаю і дарогаю к грэблі, матчын позірк паліў душу. А ісці старалася знарок спакойна, каб і падумаць ніхто не падумаў, нічога ведала, глядзець могуць на яе, сачыць. Дзень быў халодны, пануры, брудная, памерзлая трава на ўзбочынах дарогі была ўжо быццам пасыпана соллю. Зіма скоро, прайшло ў яе галаве. Чамусьці падумала сумна, як бы з зайздрасцю. Вячоркі скоро добрыя. Больш ужо не заўважала нічога, ні дарогі, ні грэблі, якая потым пачалася, ні чэзлага алешніку і лазняку, што падступіў у сутыч, глядзела тупа, спакутавана, невідушчымі вачыма, а ў галаве было такое ж тупое, цьмянае. Што рабіць? Перабраўшыся цераз падмерзлую грэблю, за якой блізка чарнелі алешніцкія хаты, пайшла не сялом, а паўз болатку, сцежкаю. Нікога не хацела бачыць, хацелася быць адной са сваім клопатам, са сваёй тайнай. У галаве так і не яснела, так і не ведала, пэўна, што зрабіць. Было вядома толькі адно: трэба зайсці да цёткі, матка прасіла. Вось ужо глінішчанскія могілкі, глінішчанскія хаты, агароды з аднаго боку лезуць у балота. Позірк мімаволі пашукаў лясок за другім канцом сяла, пачула, як тужліва стала ў грудзях. Там Захарыха. Хата асобна ў хмызняку, адна, як лясун, а трохі далей возера, страшнае вока. Хадоська пайшла да цёткі, стараючыся зноў жа аб адным, каб не заўважылі, нічога не падумалі нядобрага. Цёткі дома не было, паехала з дзядзькам на луг. У хаце толькі дзеці гулялі. Хадоська выняла з хусткі гасцінчык, дала кожнаму па сушанай грушцы, спраўдзіла матчыну волю, паклала на стол нізку грыбоў. Пагаварыўшы сама, не помніла аб чым, пагладзіла галоўку меншаму і стала збірацца зноў у дарогу. Яна спачатку пайшла не ў той бок, дзе было возера і дзе жыла знахарка, а нібы у курані. За глінішчанскім выганам збочвала у балотны хмызняк сцежка, па якой прабіраліся ў курані, калі падсыхала на балоце. Па ёй да куранёў было многа бліжэй. Хадоська пайшла па гэтай сцежцы. Але вярсты праз паўтары яна з гэтай сцежкі перабралася на другую, што вяла ўжо да рэчкі. Паўз рэчку хмызняком яна і надумалася ісці к возеру, к Захарысе. «Пайду лепей да Захарыхі», — рашыла яна. «Зробіць, і знаць ніхто не будзе, як і не было». Супакоіўшы сябе, яна ішла ўжо лёгка і хутка, з той яснасцю і пэўнасцю, якая бывае, калі вядома, што трэба рабіць. Але чым бліжэй падыходзіла яна да месца, дзе жыла знахарка, тым больш лёгкасць гэта і пэўнасць знікалі. Мацнеў страх. Захарыха з нячыстай сілай, казалі, знаецца, з ведьмакамі бачыцца. Яна пайшла цішэй. Які непрыветны дзень, які
Нядобры гэты голы чорны балотны хмызняк. Густая холодная вода ў рэчцы, трава памерзлая мокне ў вадзе. Аж самой холадна робіцца, холадна і непрытульна, думаць не хочацца, нічога не хочацца. Не пайду к вядзьмарцы, грэх у вядзьмаркі. З зачэзлага алешніку выглянула вольная з рэдкімі купамі кустоў прагаліна, чубы чароту. На прагаліне там і тут лужыны, цёмная паска вады між чароту. Мімаволі прыпынілася возера. Адразу, як ступіла на прагаліну, пачула, як апала, зазыбалася пад нагамі дрыгва, вось-вось прарвецца. Тут ужо звычайна стаіць вада, проста за лета сышла крыху, сухмень быў такі. Халады прыхапілі лужаны лядком, купіны пацвярдзелі, асядаючы, падтрэскваюць, лядок крэкча, лопаецца. Чуючы, як угінаецца дрыгва, пайшла мімаволі асцеражней, каб не праваліцца. Схамянулася адразу ж, падумала цьмяна, цяпер усё роўна. Прарвецца, не прарвецца, баяцца няма чаго, і ўсё ж ступала асцярожна. Ну, от і ўсё. Зараз там, за чаротам, а чарот перад тварам. Крок яшчэ крок, цішыня якая. Нідзе ні душы, ніхто ведаць не будзе. Не памінайце ліха, мамачко, татко. Не карай, божачка, ты бачыш, іначай не можна. Ішла як у сне. Правалілася адной нагой па калена, ледзь утрымалася на купіне, пасунулася далей. От ужо чарот. Ён амаль усюды ў вадзе. Трэба пашукаць сухога купіння, падабрацца да глыбіні. Там, дзе вока, правалілася, кажуць, царква. Было роўнае сухое месца, а правалілася царква, і стала вока. Возера, не такое, як усюды, без дна. От тут, каля лазовага куста, сушэй, можна падабрацца за беражком, чыстая вада, глыбіня. Пачула, як калея гарыць нага, зірнула на лапцях, на лытцы чорная твань стыне, выцерла краем світы, скура чырвоная, аж заходзіцца ад холаду, і вада, пэўна, сцюдзёная. Не стаяць, не думаць, хутчэй туды. Дрыгва ўгнулася глыбей, вось-вось прарвецца. Якая ж яна чорная, жахлівая глыбінь вока. Дзіва, без дна, все рэчкі і азёры маюць дно, а тут без дна. Таму яно такое чорнае, страшнае. Недарма чэрці любяць яго. Толькі 2-3 крокі, і ўсё. І бездань. Здалося раптам, штосьці цягне туды, у бездань, галаву кружыць. Жах напоўніў грудзі, скаваў холадам. Хадоська ўхапілася рукой за дубцы куста, толькі б утрымацца, здалося, пачула, адплывае, паўзе ўніз мярэшка, а тое невядомае страшнае ўсё вядзе, цягне глыбіні, ўсё кружыць галаву. Хацела сысці, адбегчы і скрануцца не магла. Тое страшнае нібы трымала за рукі, за ногі. Мамачко, татко! Застагнала, закрычала. Але і голасу не пачула, голасу не было, нібы анямела. Яна кранулася, яшчэ не цямячы нічога, чула, што хтосьці глядзіць услед. Баялася азірнуцца. Страх поўніў усю яе, але яна ішла, дрыгва апаўзала, гнулася, трашчала. Хадоська ніяк не думала пра тое, што можа праваліцца, чула за сабой толькі страшнае, што цягнула ў глыбінь. Яна ўжо была блізка ад алешніку, што ішоў вакол прагаліны, калі пачула раптоўны трэск. Трэснула сухая галіна, але яна не зразумела, што гэта. Неспадзяванасць як бы вярнула ёй прытомнасць. Яна страпянулася і дзіка рынулася к лясочку. Калі возера засталося ззаду, хадоська не адразу супакоілася. Доўга бегла па алешніку, баючыся азірнуцца, пакуль стала разбірацца, дзе апынулася
і куды трэба ісці. Ні сняжку, ні інею тут не было. І густы нават цяпер хмызняк здаваўся надзіва цёмным. Месца было глухое, хоць бы след дзе трапіўся. Яна ішла наўздагад, заблудзілася зусім, непрыкметна падышла аж пад самыя глінішчы. За дрэўцамі зусім блізка на грудку былі агароды, хаты. Толькі тады зразумела яна, дзе сама. Як знайсці хату Захарыхі. Цёмны, затоены курень, які шукала. Вокны чорныя, страха навісла, зялёная, струпаватая. Над хаткай дымок уецца. Хадоська зірнула з падазронасцю, ці не ўбачыць чаго ў тым дыме. Дым як дым. Хадоська стаяла, аддыхвалася, чула, як мерзнуць ногі, але стукаць не спяшалася. Паволі збіраўся прыцемак, дрэвы гусцелі, збліжаліся адно з адным, насоўваліся, абступалі шчыльней. Калі наважылася пастукаць, з кураня за дзвярыма пачулася асцярожнае: «Хто тут?» Голас быў нізкі, як бы прастуджаны. «То я», — выціснула Хадоська. «Хто? Не пазнаю. Аўдоля?» «Я, Хадоська». «Якая Хадоська?» «З куранёў». «З куранёў?» У хаце шарганула засаўка, дзверы крыху адчыніліся, і ў вузкую пройму высунулася галава. Толькі зірнуўшы, жанчына адчыніла дзверы смялей і ўпусціла Хадоську. Адразу ж, як Хадоська ўвайшла, засаўка шарганула зноў. У хаце было ўжо зусім цёмна, і Хадоська стала як сляпая. «Отут лаўка», — пацягнула, пасадзіла яе знахарка. Хвіліну яна маўчала, і гэтае маўчанне здалося Хадосьцы доўгім і нядобрым. Хадоська нібы пачула на сабе позірк, дзіўны ў такой цемры. Як знахарка магла што ўгледзець. «Што ў цябе?» — прасіпела нарэшце. «Баліць што?» Хадоська пачула, што твару стала горача. Не магла сказаць ні слова. «А ты, калі што якое, не думай нічого, не саромейся». Хадосьцы зноў здалося, што знахарка ў цемры прыглядаецца да яе, чагосьці чакае. Але Хадоська, як і раней, маўчала, няёмка, насцярожана. Знахарыха раптам ударыла. «Нагуляла?» Хадоська аж сціснулася, згорбілася. Ледь не згарэла. Здалося, знахарка смяецца з яе. Захацелася ўскочыць, кінуцца, абы куды, толькі б з хаты, куды вочы глядзяць. Дурная прыйшла, панадзеялася, але знахарыха сказала чула, спачувальна: «Што ж, дело маладое». Яна падышла да печы, сунула к агню лучынку, запаліла агонь на каменку. Хадоська недаверліва ўгледзелася ў Захарыху і паспакайнела. Нічога страшнага. Жанчына як жанчына, не старая, не худая, твар як у другіх жанок, нос шырокі, зусім не вядзьмарскі, і валасы падабраны пад хустку. На шчацэ чорная плямка ад сажы. Не адна ты, не першая, не апошняя. Захарыха таксама акінула позіркам Хадоську. «Давно это ў цябе? Месяц, два?» Хадоська, чырванеючы, адказала. Знахарка супакоіла: «Нічого, не позно». Калі Захарыха стала занавешваць посцілкамі акенцы, пасмялелая Хадоська агледзелася. Агонь з каменка добра асвятляў палаці, накрытыя посцілкаю, стол, на якім пад абрусам горбікам значыўся хлеб, у кутку над сталом, абвешаныя ручнікамі,
Цьмяна паблісквалі абразы, такія, як і ва ўсіх, і ўсё было такое ж, як і ў другіх, і палічка з міскамі каля дзвярэй, і драўлянае вядро на лаўцы, і невялікая старая скрыня, толькі на цёмных з мохам і крывымі шчылінамі сценах многа касмылёў сушанай травы. Ды на палічках каля печы нейкія пляшачкі. Глядзіш, як жыву, перахапіла яе позірк Захарыха, пагана жыву. Зайздросціць няма чаму. Хадоська ціха паківала галавою. Была пара, жыла, ды кончылася ўсё. Дурноты ў людзей развялося, не знаюць дабра свайго, сляпыя, як дзеці. На антихрыстаў, на душагубаў і этых дактароў надзеюцца і прападаюць цераз тое. Бо дактары тыя толькі рэжуць ды труцяць. Яна загаварыла даверна шэптам. Загад такі выйшаў кеб усіх, каторыя нутром нядужыя, пераводзіць. Кеб, значыць, папсаваных не было. Усё адно, як каторы нядужы заўсім, той і не чалавек. Я колькі такіх хворых вылечыла. Жывуць, ды Бога і мяне хваляць. Так начальнікі дактароў тых злосць вялікую на мяне займелі, што я лячу людзей. Не па закону, кажуць, лечыш, не маеш права, маўляў, хворых лячыць. Хворых па закону трэба пераводзіць. Хадоська слухала, вельмі спачуваючы няшчасным. Хворых нішчыць загадваюць. Падумаць толькі. І ад таго гразіцца сталі мне начальнік. Цюрму нават абяцаў адзін шалапут з сельсавета. Захарыха ўздыхнула. Ой, цяжко, хоць у пельку. Яна кінула вокам на Хадоську. Дзелавіта запыталася. Прынесла чаго? Хадоська задуменная, расчуленая, не зразумела. Што? Ну, я кеб заплаціць за работу. Прынесла. Хадоська дастала з-за пазухі насоўку з грашыма, выбрала ўсё да капеечкі, аддала, зняла світу, скінула скарб свой каптанчык вышываны, скажа матцы, што згубіўся. Захарыха, якая хацела была лічыць грошы, ухапіла каптанчык, нецярпліва пакруціла ў руках, агледзела. Каптанчык, відаць, прыйшоўся даспадобы. Дзіва, каб такі каптанчык не спадабаўся. Захарыха нават надзела яго, але тут жа схамянулася, зняла, згарнула. Палічыўшы грошы, знахарка глянула на Хадоську. Всё? Усё? Прашаптала Хадоська. Багата ж, як ёй трэба. Яшчэ чаго добрага і не захоча рабіць? Мало є таго. Хадоська маўчала. Канешне ж, не захоча. Верне грошы, скажа, ідзі, як прыйшла. Але ж дзе ёй, Хадосцы, ўзяць тых грошай яшчэ? Няма болей. Ну, няхай уже, прамовіла мякчэй Захарыха. Адно, што шкода мне цябе. Добрая я. Яна схавала грошы кудысьці пад паху, паклала каптанчык у скрыню, якую тут жа замкнула на замочак, падалася к печцы. Упраўляючыся пры печцы, загадала Хадосцы разуцца, дала рваныя сухія анучы, прынесла карэт з гарачай вады з чабаровай заваркай. Хадоська пераабулася, напілася, пачула, як па целе пайшла лагодная, млосная цеплыня. Угрэлася, заўважыла Захарыха. А ты распраніся, скінь світу, няма чаго. Хадоська зноў зняла світу. Цяпер ужо сядзела, як дома, у шэрай зрэбнай кофце, сіняй спадніцы, на якой фарба ляжала плямамі. Сядзела, сачыла за знахаркай, якая поркалася каля печы, і чула, што ўжо амаль не баіцца яе. Ныла толькі тужліва ў грудях трывога перад адным
Нязнаным ніколі, але нядобрым, страшным, што было цяпер так блізка. Вярнуўшыся ад печы, Захарыха глянула зноў так строга, што Хадосьцы стала боязна. Пакляніся, кеб ні слова пра ўсё, ніколі, нікому. Хадоська хуценька, спяшаючыся, сказала: ніколі нікому ні слова, як перад Богам. Яна перахрысцілася. Як скажаш, добра не чакай, пагразілася Захарыха. Хадоська так зірнула в адказ, што было відаць, хай рэжуць, хай паляць, не дазнаюцца нічога. Тады Захарыха загадала: лажыся. Хадоська не варухнулася, як бы не чула. Знахарка хацела пакласці яе сама, але як толькі кранула рукой, Хадоська дзіка адкаснулася. Не! Дурная, чаго ты? Хадоська прамаўчала. Сорам, страх, агіда, роспач. Всё было на яе твары разам. Ён гарэў агнём. Як бы, што якое, як бы адна такая. Было тут перабуло такіх. Вочы Хадоські таксама гарэлі, дзікія, поўныя адчаю, не верылася нічаму. Дзело простае, дзявочае, няма чаго тут. Захарыха пайшла да палічкі, вярнулася са шклянкай нейкага настою. На от, выпі, супакойся. Хадоська паслухмяна ўзяла. Зубы яе дробна, трывожна калаціліся аб край шклянкі. Усё аказалася такім страшным, такім балючым, што дзіва як выцерпела. Балела як ніколі нішто, але горш за ўсё было страшэнна брыдка, агідна, сорамна. Так агідна, сорамна, што, калі скончылася, не магла вачэй падняць на Захарыху, хацела хутчэй выбегчы адсюль абы куды, толькі б не бачыць, не чуць яе побач. А Захарыха гаварыла, супакойваючы: от і ўсё. Лічы ўжо нічога і няма, як і не было. Кроў яшчэ будзе ісці, але ты не думай нічога, так і трэба. А так лічы, ўсё ўжо. Нічога няма. Яна сама правяла Хадоську за лес. Хадоська ішла, стомленая без меры, дзіўна аслабелая, чуючы ў сабе нязнаную, страшную спусцеласць. З тупым здзіўленнем думала, што вакол яшчэ той жа самы вечар, які пачынаўся, калі яна прабіралася сюды. Той жа вечар. Толькі сцямнела так, што дрэў не разабраць. Так мала мінула часу, а колькі перадумана, перажыта, як усё, здаецца, перамянілася. Яна ўжо нібы не яна, нібы зусім другая, зусім перамянілася, зусім нібы незнаёмая. А вечар яшчэ той самы, толькі што пацямнела. Тады толькі пачынала цямнець, а цяпер змрок. Дрэвы здаюцца плямаю, сцежка плямаю, святлейшай трохі. Неба ледзь шарэе. Всё так хутка абышлося, а здаецца, не хутка. Многа, здаецца, часу прайшло. І так важка на душы, так пуста і брыдка, нядобра перад Богам. Ён жаліцца, даруе. Даруй, Божачка, ты ўсё знаеш. Даруй. Да кроў будзе яшчэ. Ты не бойся, калі што якое. А так, як і не было. Захарыха напомніла з пагрозай: да кеб нікому ні слова. Хадоська пачула палёгку, калі знахарка прапала ў змроку. Цяпер Хадосьцы хацелася быць адной, ні з кім не сустракацца, ні з кім не бачыцца, адной з тым нядобрым, брыдкім, што гняло, прымушала стараніцца ўсіх. К
К тётцы яна не пайшла. Абышла полем і сяло, каб ненарокам не сустрэцца з кім-небудзь са сваякоў, абмінула, як і ўдзень, алешнікі. На балоце абхапіла яе грознай цемрай. Хадоська падалася крадком, пільна прыслухоўваючыся. Падступіў, сціснуў грудзі страх. Божа, не карай мяне. Даруй, Божачко. Абышлося. Прабілася цераз грэблю ціха. Бог пашкадаваў, але як толькі зажаўцелі рэдкія агеньчыкі з сяла, нядобрае, брыдкае, ажыло зноў. Каля чорных хат стала зусім, нібы не сваё сяло, чужое. Ісці наважылася не скора. Падалася, тулячыся да платоў, баючыся сустрэцца. Ніхто не спаткаўся, дома таксама спалі, маці прачнулася, прамармытала праз сон, што вячэра ў печы, Хадоська сказала, есці не хочацца, і хата свая здалася не такой, як раней. Всё іншае. Хадоська хутчэй раздзелася, легла, накрылася з галавою посцілкай. Нічога не чуць. Нічога не думаць, заснуць адразу, прачнуцца, забыўшыся пра ўсё. Але не спалася. Всё, што бачыла, наплывала і наплывала ў памяць. Было чагосьці вельмі шкода, і было горка, і хацелася страшэнна плакаць. І яна плакала, душачыся слязьмі, баючыся, каб хто-небудзь не пачуў. Са слязьмі і заснула. Абудзіў яе трэск агню ў печы, рып дзвярэй. Маці гатавала сняданне. Бацька скінуў абярэмак дроў. Хадоська хацела, як заўсёды, ўскочыць, адзецца, але як толькі варухнулася, пачула унізе жывата апякло, як агнём. Сарочка была мокрая, яна паднесла руку к вачам. Кроў. Нічога, супакоіла сябе Хадоська. Захарыха казала, што кроў будзе, каб не пужалася. Так, мабуть, трэба. Яна больш занепакоілася аб тым, каб маці і бацька не ўбачылі, не сталі дазнавацца. Увесь дзень Хадоська хадзіла, завіхалася, як магла, старалася адагнаць, заглушыць сорам і прыкрасць, што ніяк не хацелі ні адступацца, ні ціхнуць. Не магла глядзець у вочы бацькам, здавалася, вось-вось даведаюцца пра яе ганьбу. Ёй было так нядобра. І калі б толькі адна тая пакута, што на душы, боль у жываце часта рэзаў так, што губы кусала, каб не застагнаць. Яна са страхам заўважыла, што ўсё больш слабее. Ногі самі падгінаюцца, толькі б не ўпасці, датрываць бы да вечара, абнадзейвала, суцяшала сябе. Нічога, нічога, пройдзе. Пад вечар маці паслала яе ў склеп прынесці бульбы. Ледзь Хадоська ўзняла каробку з бульбай, як пранізаў такі востры і моцны боль, што аж зацяло дыханне. Адразу ж няспынна пайшла, палілася кроў. Яе ахапіў жах. Ад жаху яна не помніла, як выбралася ўгару. Калі выйшла з прыгрэбніка, галава кружылася так, што яна ледзь не ўпала. Всё ж неяк дацягнулася да ганка, і тут без сілы аб'ехала на ступенькі. Людзі пабачаць, падумала з трывогай. Але ўстаць адразу ужо не хапіла сілы. Яна на ўколенцах дабралася да парога, чапляючыся пальцамі за дрэва, паднялася, увайшла ў сенцы, адчыніла дзверы ў хату. Маці, як толькі ўбачыла збялелы твар яе, жахнулася. Дочачко, што з табою? Хадоська важка дапала да ложка,
павалілася. Маці спалохана залямантавала: «Ой, горачко ж ты маё, што ж е то? З'ела што паганае? Ці што, горачко ж гора?» Хадоська маўчала, яна чула, як кружыцца галава, дзіўная, пустая, вялікая, як нейкія хвалі гайдаюць туды-сюды. Было чамусьці вельмі холадна нагам, плячам, спіне, всяму целу яна стала ўся дробна, нястрымна дрыжаць. Маці накрыла яе спачатку коўдры, потым світая, холад гэты ўсё не адыходзіў, дрыжыкі не ўціхалі, калі прыехаў з лесу, увайшоў у хату бацька. Яна ўбачыла яго як бы праз ваду і пачула як бы праз ваду: «Табе мо што трэба?» Яна адно моўчкі павяла галавой. А кроў ішла і ішла, і здавалася, не сунімецца ўжо ніколі. І здавалася, што з крывёй ідзе з яе і цяпло, і жыццё. Заплюшчыўшы павекі, на якія падала з каменка чырвонае святло, яна скрозь дрымоту падумала раптам: «От і канец мой падыходзіць. Смерць моя». Подумала і не адчула ні страху, ні жалю. Всё было абыякавым, пустым. Толькі адно дайшло, ўзварушыла. Даючы нейкага зелля, маці сказала, што можа б Захарыху знахарку пазваць. Хадоська як бы ажыла, падняла галаву ціха, але рашуча прамовіла: «Не». Всю доўгую ноч маці не адыходзіла ад яе, укрывала, уздыхала, шаптала малітвы, давала піць зелля. Хадоська то драмала, то абуджалася, то ляжала так, што сон і ява спляталіся, трацілі межы. «Памру. Ну і няхай памру», — думала яна, вяртаючыся да явы. Пад раніцу бацька запрог каня, паехаў па доктара ў Загалле. Яны прыехалі, калі ў вокнах было ўжо бела. Мітусіліся першыя дачасныя сняжынкі. Доктар, распрануўшыся, пагрэўшы каля печы рукі, выгнаў усіх з хаты, калі ён падступіўся. Хадоська спачатку запрацівілася, але варушыцца, гаварыць было так цяжка. І не было ўжо ахвоты. Было ўсё абыякава. «У Юравічы, у бальніцу зараз жа», — сказаў доктар, пазваўшы бацьку з сянец. Калі заплаканы Ігнат, хадошчын бацька, вёз дачку цераз грэблю, яму спаткаўся Чарнушка, які ехаў з глінішчаў ад Годлі. Чарнушка, задаволены тым, што клопат з кофтай збыты, і збыты ўдала, ахвотна спыніў каня. «Куды то, Ігнат?» «Дачка». Ігнатавы губы горка таргануліся. «Памірае». Ганна саскочыла з калёс, палохана падбегла да Хадоські. Яе ўразіла. Хадоська ляжала нібы ў дамавіне, незнаёма схуднелая, без крывінкі, як нежывая. «Хадосячко, што з табой?» Хадоська зірнула на яе як бы здалёк. Яна быццам не адразу пазнала, але калі пазнала, ажыла, павекі варухнуліся трывожна, непрыхільна, адразу ж непрыязна заплюшчыліся. «Глядзець не хоча», — сумелася Ганна. Хадошчын бацька правёў рукавом па твары, тузануў каня.